Дзень незалежнасці Малдовы. Святлана Ціханаўская падзякавала сябрам з гэтай краіны за нязменнае падтрыманне дэмакратычнай Беларусі. У той жа час Александр Лукашенко заявіў, што гатовы да аднаўлення, цытата, «канструктыўнай супрацы з Кішынёвам». Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Віталд Сіўчык, запрашаю на аб'ектыў. Лукашенко заяўляе, што Беларусь схіляюць ваяваць супраць Расіі, а тым часам у нашу прастору заляцела 6 шахедаў. Расіяне могуць чарговы раз нагадваць Лукашенку, што ён, в прынцыпе, не кіруе падзеямі, якія зараз ідуць в рэгіёне. Чарговае парушэнне міжнароднага права. Журналісты даказалі, што рэжым дапамагае вывозіць прадукцыю з акупаваных тэрыторый Украіны. Прымусова скупаюць у херсонскіх фермераў на акупаванай тэрыторыі Украіны паводле заніжаных коштаў зерня. Частку менскіх вучняў прымусяць купіць школьную форму. Колькі будзе каштаваць бацькам новы абавязак? Больших объемов на 2-3 размера больше, но это выглядит очень уродливо. Расія працягвае абстрэльваць Украіну. Ужо другі дзень запар Масква здзяйсняе маштабныя ўдары. Ёсць загінулыя і параненыя. Некалькі дронаў падчас начной атакі заляцелі на тэрыторыю Беларусі. Пра вынікі расійскай агрэсіі Ян Федарович. Як найменей 5 загінулых у выніку чарговага начнога абстрэлу Расіяй тэрыторыі Украіны. Агулам расейцы выпусцілі 10 ракет і 81 ударны БПЛА тыпу «Шахед». Сілы супрацьпаветранай абароны змаглі збіць 60 з іх і 5 крылатых ракетаў. Найбольш пацярпелі цэнтральныя і ўсходнія вобласці краіны. У Запорожжы і Запорожскім раёне як мінімум 3 загінулых і 5 параненых. Я выскочила, смотрю, тут кто-то кричит. Эта женщина, она обгорела, горела прямо, до нее нельзя было добраться. Муж мой был заваленный там обломками. Ну, я кое-как раскопала, но он только ногу сломал. У Крывым Розе ў выніку ракетнага ўдару часткова разбураны будынак гатэлю. 2 асобы загінулі, ёсць параненыя. Мы чулі, мы дуже злякалися діти. Мы чулі выбух, дзеці былі вельмі напалоханыя, яны ўжо спалі ў сваіх ложках. Я вельмі хачу, каб нашыя дзеці не засыналі пад гукі сірэнаў. Вельмі страшна. Адной з цэляў расейцаў зноў сталі аб'екты энергетычнай інфраструктуры. Як вынік, 27 жніўня ва ўкраіне дзеюць меры абмежавання выкарыстання электроэнергіі. Россия здесь не отказывается от своей стратегии. Это полностью уничтожить энергетику на территории Украины, генерирующей мощности, особенно в преддверии зимы. И сейчас этот террор, он помножен на то, что Путин всеми силами старается отвлечь внимание российской общественности от Курской области и событий там. Падчас расійскай атакі па ўкраіне не менш за 6 шахедаў залецелі ў Беларусь, паведаміў украінскі тэлеграм-канал «Е-Радар». Афіцыйны Менск гэта пакуль не каментаваў. Аднак, згодна з выданнем «Флагшток», жыхары поўдня Гомля ўначы чулі выбухі. Расіяне могуць чарговы раз нагадваць Лукашенку, што ён, в прынцыпе, не кіруе падзеямі, якія зараз ідуць в рэгіёне, і вельмі мае на іх абмежаваны ўплыў. Такім чынам яны могуць як і абходзіць раёны СПА, так і проста выкарыстоўваць тэрыторыю Беларусі, як яны гэта рабілі ў 22-23 годах. Між тым, Інстытут вывучэння вайны ў сваім аглядзе выказаў меркаванне, што Лукашенка не рызыкне далучыцца да вайны, а нядаўняя перадыслакацыя вайскоўцаў і тэхнікі ў Гомельскую вобласць скіраваная, цытата, на адцягненне і расцягванне ўкраінскіх сілаў уздоўж больш шырокай лініі фронту. На сённяшні час мы не бачым групіровкі для ўварвання. Тыя сілы, якія яны падвялі пад мяжу, яны абсалютна недастатковыя для такой задачы. Таму і украінскі бок, ён вельмі дакладна разумее узровень небяспекі, там як бы ніхто не раскаложваецца, але тым не менш і не перабольшвае. Сам жа Лукашенка адзначыўся гучнай заявай падчас рэспубліканскага педсавету.
Нам цяпер раяць, падкідаюць збоку, на мяне ўсё гэта выліваецца. Давай тут адступі, там вызвалі, пачынаючы адсюль і заканчваючы. Ды плюнь ты на гэтую Расею, ды адвярніся ты ад гэтай Расеі. Давай будзеш ваяваць з Украінай супраць Расеі. А да той мяжы мы войскі НАТО пад Смаленск завядзём. Даходзіць і да гэтага. Мне сёння ўносяць прапановы з усіх бакоў, якіх мы прыняць не можам на 99%. У дадатак у Менску амаль праз 24 гадзіны адрэагавалі на заклік МЗС Украіны адвесці беларускія войскі ад мяжы. Маўляў, гэта хітрая гульня, бо акурат украінскі бок парушае мяжу. Гэтак прэс-сакратар МЗС Беларусі Анатоль Глас узгадаў, што нібыта 10 жніўня ў Косцяковіцкім раёне былі знішчаны украінскія дроны. Ян Федарович, Белсад. Турцыя, Кітай і Расія – вось асноўныя партнёры Менскага трактарнага заводу ва ўмовах заходніх санкцыяў. Пра гэта распавяла кіраўніца аддзелу імпарту прадпрыемства Тацяна Кабякова. А таксама яна адзначыла важныя змены ў імпарце. Паводле Кабяковай, на сёння пастаўкі дэталяў з краінаў еўразвязу істотна скараціліся, а імпарт з Украіны цалкам прыпынены. Тым часам выраслі аб'ёмы завозу дэталяў і матэрыялаў з такіх краінаў, як Кітай, больш як удвая, Сербія ў 1,5 разу, Казахстан у 6 разоў. Таксама Кабякова адзначыла працу беларускіх пастаўнікоў у галіне імпартазамяшчэння. Агулам доля імпарту прадукцыі МТЗ за апошняе дзесяцігоддзе знізілася да 14%. У Беларусь увозяць рапс з акупаваных тэрыторыяў Украіны. Беларускі расследавальніцкі цэнтр супольна з кіберпартызанамі, украінскімі журналістамі ды хакерамі раскрыў назвы кампаніяў і прозвішчы замяшаных у шматмільённым бізнесе, што супярэчыць міжнароднаму гуманітарнаму праву. Замяшаная таксама кампанія, сцежка ад якой вядзе да рэжыму Кадырова. Юлія Цяльпук працягне. Рапс – асноўная стратэгічная алейная культура ў Беларусі. Сабралі сёлета 1 140 000 тонаў насення, з якога зробяць 600 000 тонаў алею, рапартаваў намеснік прэм'ер-міністра Юрый Шулейка. Чуть-чуть больше 80% мы его экспортируем. Шырэй на рапсавы бізнес-рэжыму паглядзелі журналісты беларускага расследавальніцкага цэнтру. Беларусь прымае і перапрацоўвае рапс з часова акупаваных тэрыторыяў Украіны. Напрыклад, захопленая ў 22-м годзе украінская гаспадарка «Світанак» з Херсоншчыны прадала больш за 2500 тонаў рапсу таварыству «Торгтрейд», якое частку насення накіравала ў беларускі Наваельненскі міжрайаграснаб. Журналісты лічаць, што фермер працуе пад прымусам. Першыя месяцы ўварвання ён таксама актыўнічаў у плане акцыі салідарнасці і супраціву расійскім войскам. Пасля гэтага яго посадзілі ў турму, ён знік, і пасля этого ягоная фірма ўжо з'яўляецца як уласнік этой фірмы, зарэгістраваная ў расійскім рэестры. Сама кампанія «Торгтрейд» зарэгістраваная ў 22-м годзе ў сталіцы Чачэніі. Набліжаны да кампаніі Тамерлан Берыкханаў некалі атрымліваў узнагароду ад Рамазана Кадырова. Іншая кампанія «Велес Агра», зарэгістраваная на грамадзяніна Кыргызстану, год таму вывозіла насенне рапсу з акупаванай зямлі для расейцаў і беларусаў па $330–350 за тону. Гэта на траціну танней за сусветныя кошты. По нерыночным ценам его забрали, если его везут аж в Беларусь, где его будут там перерабатывать и так далее. Ну и также мы можем отметить, что то, что вывозят зерно, например, в российские порты, из них вывозят как российское, а тут вывозят Беларусь, да, и дальше, соответственно, его будут, скорее всего, как белорусское, там масло, например, вывозить в Европу. Украінскія хакеры Кіб.Орг перадалі журналістам БРЦ звесткі федэральнай дзяржаўнай інфармацыйнай сістэмы «Зерно», у якой адсачылі яшчэ амаль 5000 тонаў рапсу, што пастаўляўся ў Беларусь. Оккупанты, которые хозяйничают на украинской захваченной территории, забирают это зерно, они совершают множество преступлений при этом. И вот эта продукция, она, несет на себе печать вот этих всех преступлений. Расследавальніцкая журналістыка гэта рэгіструе, што часта прыводзіць да санкцыяў супраць пэўных прадпрыемстваў ці сектараў эканомікі. Гэтым разам у санкцыйныя спісы пагрукаўся рапсавы алей расійскай і беларускай вытворчасці. Юлія Цяльпук, Белсад.
І харчавання закрануць усе школы ў Беларусі. А ў сталіцы частку вучняў чакае яшчэ одно новаўвядзенне – абавязковая школьная форма. Каго будуць датычыць гэтыя змены і навошта іх уводзяць, распавядзе Ірына Дарафейчук. Сегодня вдруг возник вопрос со школьной формой на ровном месте. Просты дзень першы званок прагучыць у 2500 беларускіх школаў. Вучні 20 менскіх установаў прыйдуць на заняткі ў абавязковай школьнай форме. Канешне, гэта неяк замінае развівацца можа асобе, але практыка даволі распаўсюджаная, таму дрэнных і нічога ў тым не бачу. Паводле пілотнага праекту вучні маюць набыць форму з адмысловага набору. Каталог мадэляў 21 вытворцы канцэрн Беллегпрам прэзентаваў увесну. И сарафанчик. А в каком же вы классе учитесь? Чыноўнікі сцвярджаюць, што школьная форма прайшла кантроль якасці, яна вырабленая з полівіскозы, бавоўны, паўваўняных тканінаў беларускай вытворчасці. Это вообще жуткая вещь, полушерсть. Ее не постираешь, ничего, она садится, ведет себя неправильно после носки, то есть она растягивается. Што да мадэляў, найбольш прэтэнзіяў у Александра Варламова да славянкі. У них очень много больших объемов. Сегодня это тема, модная тема, но опять, так как они предлагают как школьную форму, но больших объемов на 2-3 размера больше, это выглядит очень уродливо. Доступной для набыцця школьная форма стала са жніўня и только у першым нацыянальным гандлёвым доме. В этом году ориентировочная средняя стоимость комплектов одежды делового стиля и обуви составляет от 120 до 620 рублей. Кошт немалы, але зарабіць прадпрыемствам канцэрну Беллегпрам, якія шыюць школьную форму, наўрад ці ўдасца. Яны будуць, калі падвышаць цану, то тады людзі не змогуць іх купляць. Вось у чым галоўная праблема для таго, каб яны мелі вялікія прыбыткі. Хутчэй за ўсё, гэта проста такая, прабачце, даволі прымітыўная форма загрузіць магутнасці. Паводле генеральнага прокурора Андрэя Шведа, ідэя абавязковай школьнай формы ўзнікла менавіта ў ягоным ведомстве. Чыноўнікі ж заяўляюць, што пра тое просяць і бацькі школьнікаў. Многим родителям легко потеряться в этом море предложений, поэтому поступил запрос на создание такого образа, который, в принципе, можно скопировать для своего ребенка. Разам са школьнай формай ахвотным прадаюць і спартовыя комплекты з дзяржаўнай сімволікай і адмысловыя шэўроны. Мажліва, чыноўнікі лічаць, што гэта прывядзе да любові да гэтых сімваляў, але на самой справе, мне здаецца, гэта будзе толькі сустракаць супраціў. За парты ў Беларусі сёлета сядзе больш за 1 мільён вучняў. І ў навучальным працэсе таксама не абышлося без новаўвядзенняў патрыятычнага кшталту, факультатыву, распрацаванага супольна з праваслаўнай царквой. Переборщили с обучением, надо воспитывать. Ірына Дарафейчук, Белсат. Павел Дураў можа застацца пад вартаю прынамсі да заўтра. Пасля 96 гадзінаў ад затрымання заснавальніка тэлеграму паводле французскіх законаў мусяць альбо адпусціць, альбо выставіць яму абвінавачванні. Раней парыжская пракуратура патлумачыла, Паўла Дурава затрымалі ў сувязі з расследаваннем супраць неназванай асобы ў справе 12 злачынстваў. Сярод іх саўдзел у адміністраванні онлайн-платформы для правядзення незаконных угодаў арганізаваных групаў, саўдзел у кіберзлачынствах і адмыванне грошай, а таксама іншыя. Расійскае выданне «Важнай гісторыі» сцвярджае, што пасля эміграцыі ў 2014-м Павел Дураў прыязджаў у Расію больш за 50 разоў, у тым ліку падчас прыняцця расійскімі ўладамі ключавых рашэнняў наконт тэлеграму. Тым часам у Францыі целаахоўніка і спадарожніцу заснавальніка месенджера адпусцілі пасля допыту. Пра гэта паведаміла выданне «Ля Фігаро». А сам месенджер набірае папулярнасць. Тэлеграм заняў другое месца ў спампоўваннях сярод усіх соцсетак у App Store у США. У Францыі ён стаў самым папулярным і ўвайшоў у топ-3 найлепшых праграмаў краіны ва ўсіх катэгорыях. Паводле парталу TechCrunch, асноўная прычына ажыятажу – усплёск цікаўнасці да асобы Паўла Дурава. У чаканні лёсавызначальнага рашэння у сталіцы Сербіі разгледзелі апеляцыйную скаргу Андрэя Гнёта. Гэта апошняя інстанцыя, якая мусіць канчаткова вырашыць пытанне аб экстрадыцыі рэжысёра ў Беларусь.
Дзясяткі асобаў прыйшлі падтрымаць беларускага рэжысёра Андрэя Гнёта падчас паседжання апеляцыйнага суда Сербіі ў Белградзе. Разгляд датычыў скаргі на пастанову сербскіх уладаў экстрадаваць яго ў Беларусь. Вельмі цікавы быў фіналовы спіч Андрэя, які пазначыў, менавіта зрабіў параўнанне, што ў Сербіі і ў Беларусі вельмі падобная колькасць жыхароў, каля 9 мільёнаў, але ў Беларусі знаходіцца па афіцыйных выніках каля 1500 палізняволеных, а ў Сербіі цяпер 1. Сам рэжысёр пасля паседжання даў толькі невялікі каментар медыям на прыступках суда. Маім галоўным пасланнем было прасіць суд, які мае вялікія абавязкі, падумаць пра тое, што кепскае рашэнне можа знішчыць не толькі жыццё адной асобы, маё, але і жыццё маіх сваякоў і сяброў. Пастанова суда мае быць цягам 30 дзён, таму каманда адвакатаў у рэжыме чакання. У іх будуць лічаныя гадзіны, каб падаць апеляцыю ў Еўрапейскі суд правоў чалавека. Астатняе, што застаецца, гэта перакрыць аэрапорт Белграда і не даць выехаць Андрэю Гнёту. Вось. То есть нейкія такія дзеянні, якія проста дазволілі б ЕСПЧ прыняць гэтае рашэнне, даць нам больш часу, больш звяртаць увагі. Напярэдадні разгляду апеляцыі акцыі салідарнасці з рэжысёрам адбыліся ў дзясятках гарадоў свету. Найбуйнейшую зладзілі ў Варшаве ля амбасады Сербіі. Дзякуй вялікі, што вы прыйшлі, дзякуй за тое, што паказваеце нашу салідарнасць, бо зараз вы ратуеце не толькі мяне, дзякуй, што ратуеце мяне, але зараз мы з вами ратуем рэальна ўсіх беларусаў, бо мы разумеем, што на маём месцы можа апынуцца кожны. Падтрымалі Гнёта таксама сусветна вядомыя акторы, рэжысёры і пісьменнікі. Каля 700 дзеячоў культуры падпісалі адкрыты ліст, што склала беларуская незалежная кінаакадэмія. Вельмі вялікі розгалас у сербскай прэсе, і гэта вельмі вялікую такое значэнне мае на сербскія ўлады, што the world is watching, што все сочаць за кейсам Андрэя, што сербская кінасупольнасць і арт-супольнасць заклапочаная гэтым кейсам. Беларускага рэжысёра Андрэя Гнёта затрымалі паводле запыту Інтэрполу ў аэрапорце Белграду і адправілі за краты летась у кастрычніку. Улады Беларусі абвясцілі яго ў вышук праз крымінальную справу за нясплату падаткаў. Па спісу вясны толькі па такім ж самым артыкуле, то бишь мы нават не кажам пра іншыя эканамічныя кваліфікацыі, а менавіта пра 243 частку 2 неуплата падаткаў. Па гэтым артыкуле сядзяць вядомыя нам прызнаныя палітвязні па спісе вясны 18 чалавек. Сам рэжысёр таксама называе сваю справу палітычна матываванаю. Антон Бяздольны, Белсад. Ляцелі ў космас на 8 дзён, але затрымаюцца там прынамсі на 8 месяцаў. І гэта не сюжэт навукова-фантастычнага фільму, а гісторыя двух астранаўтаў НАСА. Яны прыбылі на МКС на касмічным караблі Starliner кампаніі Boeing. Аднак праз няспраўнасць рухавіка вярнуцца не ўдаецца. Як будуць ратаваць астранаўтаў, раскажа Андрэй Сульжыц. Астранаўты Буч Уилмор і Суні Уильямс, выпрабавальнікі новага касмічнага карабля Boeing Starliner, вернуцца на зямлю, але пры дапамозе SpaceX Crew Dragon у лютым наступнага года. Гэтак пастанавілі ў НАСА. Такім чынам, на міжнароднай касмічнай станцыі яны правядуць замест 8 запланаваных дзён 8 месяцаў. Прычынаю такога затрымання сталіся непаладкі ў сістэме Starliner, выяўленыя яшчэ падчас запуску. А менавіта невялікі выцек гелію, што выкарыстоўваецца для падачы паліва ў рухавікі, манеўравання ў космасе ды тармажэння пры ўваходзе ў атмасферу. Але інжынеры пастанавілі, што на хаду місіі гэта не паўплывае. Выцек павялічыўся пры падлёце да міжнароднай касмічнай станцыі. У выніку 5 з 28 манеўровых рухавікоў адмовілі, што не зашкодзіла правесці безаварыйнае састыкаванне. Пасля праведзеных правяранняў астранаўтаў пастанавілі пакінуць на МКС. Касмічныя палёты рызыкоўныя, нават самыя бяспечныя і нават самыя звычайныя, а выпрабавальны палёт паводле сваёй прыроды не ёсць ні бяспечным, ні руцінным. Таму пастанову пакінуць Бутча і Суні на борце міжнароднай касмічнай станцыі і вярнуць Boeing Starliner дадому без экіпажу – гэта даніна бяспецы. Для забеспячэння жыццядзейнасці дадатковых членаў экіпажу на станцыю грузавым караблём даставілі прадукты, паліва ды іншыя неабходныя рэчы.
Я размаўляў з Бутчам і Суні учора і сёння. Яны цалкам падтрымліваюць пастанову агенцтва і гатовыя прадоўжыць гэтую місію на борце МКС у якасці чальцоў экіпажу 71-й экспедыцыі. Буч, Вилморды, Суні Уильямс і сапраўды захоўваюць бадзёрасць духу і вераць, што ў выніку паспяхова вернуцца дадому. Мы, як я ўжо сказала, шмат трэнаваліся, таму ў мяне ёсць пачуццё, у мяне ў душы ёсць вельмі добрае прадчуванне, што касмічны карабель даставіць нас дадому без праблемаў. Чаму з'явіліся няспраўнасці на касмічным караблі «Боінг», інжынеры будуць высвятляць па вяртанні старлайнера на зямлю. Заснавальнік жа кампаніі SpaceX Ілон Маск, на караблі якога мяркуюць даставіць астранаўтаў, назваў гэты правал «Боінгу» натуральным. Маўляў, авіяцыйная кампанія не будзе дамінаваць у касмічнай прасторы, як і аўтамабільная ў паветранай. Андрей Сульжыц, Белсат. І працяг касмічнай тэмы. Ужо заўтра раніцай жыхары Беларусі змогуць пабачыць парад з 6 планетаў. 4 з іх размесцяцца такім чынам, што будуць заўважныя адначасова і без спецыяльнага абсталявання. Тэлескоп альбо бінокль спатрэбяцца для назірання толькі за Нептуном і Уранам. Я з вамі развітваюся, наперадзе Белсат-Зум і цікавая размова з Вадзімам Кабанчуком. Добрага вечара.